Документальное кино, якби така асоціація, гэта нейкая сумная. Так. Документальное кино не старее. Так. А як у гэтым разабрацца? У глыбіню. Окей, скажем, гэта таксама можа быць дакументальнае кіно. Так, так. І гэта дакументальнае кіно. Так. Назірае, але і стварае. Ну так. До канца не ведаеш, чи гэта дакументальнае кіно, чи ігравое. Хіба так? Каб гэтым разабрацца, ну, мы ўжо цяпер бачым, што крыху цяжкавата. Моя бабуля з Марса. Ён у твоей галаве часта застаецца і працуе пазней. О! Такое ўражанне, што гэта дакументальнае кіно такое нейкае багатае. Аслюк, Дашук, Адамович. Гэта таксама дакументальнае кіно. Не ведаю. Хай пралачыш. Мяне, як заўсёды, завуць Януш Гаўрылук. Гэта канал Белсат-Док. Запрашаю вас на цыкл размоваў Ток-Док з беларускімі дакументалістамі пра беларускае дакументальнае кіно. Сёння маім госцем будзе Мікалай Лаўранюк, былы каардынатар нацыянальнага конкурсу на мінскім кінафестывалі «Лістапад», прадусар, выпускнік Варшаўскай кінашколы Вайды, а таксама сябра Рады Беларускай незалежнай кінаакадэміі. Раскажам вам, што такое беларускае кіно, хто з беларусаў яго здымае і чаму варта глядзець менавіта дакументальнае беларускае кіно, між іншым на нашым YouTube-канале Белсат-Док. Поехали! Калі напісаць у Google Мікалай Лаўранюк, адразу выскоквае фестываль, мінскі фестываль, кінафестываль «Лістапад». Якби такая галоўная асацыяцыя ў інтэрнэце, ну і ў нейкім асяроддзі з кінафестывалем «Лістапад». Я сам цябе ведаю як каардынатара нацыянальнага конкурса. Гэта пачалося, нацыянальны конкурс пачаўся ў 2014 годзе. І ну як гэта пачалося, як ты трапіў на «Лістапад», бо раней я, напрыклад, цябе не ведаў. О, я заўсёды вельмі любіў кіно, ну, з дзяцінства, з нейкіх такіх падлеткавых гадоў і захапляўся і шмат глядзеў і займаўся. Спачатку займаўся там у тэатральнай школе, у кінашколе дзіцячай, і неяк так я быў вельмі, гэты свет мяне прывабліваў. І потым я пачаў вывучаць кіно, займацца, розныя там былі курсы, якія я праходзіў, і, канешне, вельмі хацелася займацца кіно. Тады, можа, яшчэ не ведаў нават у якой прафесіі больш мне цікава гэта рабіць. Ну, калі я пачаў так вывучаць гісторыю кіно і нейкая такая цікавасць была да кінакрытыкі. Я не магу сказаць, што калісьці вось захапляўся у гэтым перыядзе свайго жыцця беларускім кіно. Бо як звычайна, ну ты што там ведаеш пра беларускае кіно? Вось цікава, нешта там нейкае там заходняе, там Феліні, там Труфо і гэтак далей. І так сталася. Ну, канешне, там нешта, нейкая інфармацыя была, нейкія фільмы я глядзеў, але каб так паглыбіцца ў гэту тэму, то гэта адбылося вось ужо бліжэй да лістапада, ці нават на лістападзе, калі мяне запрасілі спачатку мадэратарам. У 2014 годзе я яшчэ не быў, гэты конкурс, ён паявіўся да мяне. Вось яго зрабілі праграмныя дырэктары. І так, запрасілі спачатку працаваць, там праводзіць нейкія там сустрэчы, размовы, круглыя сталы. А сам фестываль «Лістапад» пачаў змяняцца, калі прыйшоў праграмны дырэктар Ігар Сукманаў, там у 2010 годзе, так? Тады пачаліся у праграме паяўляцца фільмы заходняй Еўропы, напрыклад, так, сусветныя прэм'еры, якія толькі былі проста ў Еўропе. І з таго, што памятаю, ну, ён пачаў змяняць свой фармат агульна, я кажу пра цэлы фестываль. Там не было толькі паск савецкае кіно, так? І фестываль «Лістапад» пачаў робіцца ў Мінску вельмі папулярным. Вельмі шмат людзей прыходзіło проста на еўрапейскае кіно, так скажам, так? Ну, а як было з беларускім кіно, пра якое ніхто не ведаў, ну, мне галоўным чынам цікавіць дакументальнае кіно, якія вы пачалі паказваць. Ну, хтосьці на яе тады прыходзіў? Ну, увогуле змянілася ў 2010 годзе ўся дырэкцыя і змяніўся канцэпт. І потым і таксама дакументальны конкурс паўстаў міжнародны, які быў вельмі моцны.
Канешне, гэта было такое пытанне, ці прыйдуць людзі, бо конечно, все там хочуць больш паглядзець на гэтыя зорныя фільмы, Конечно. не ведаю, на новага там фон Трыера ці кагосьці яшчэ. Але гэта была такая, ну, крыху рызыка, мне здаецца, гэта конкурс рабіць, ці ўвогуле гэта будзе цікава, ці гэта будзе варта, бо мы нават самі, мне здаецца, не зразумелі, ці яшчэ не паўстала гэта пакаленне было яшчэ невідочнае гэтых новых рэжысёраў, кінематаграфістаў. І вось, як бы гэта так супала, што з'явілася гэтае новае пакаленне і з'явілася гэтая пляцоўка. І гэта сышлося, і, мне здаецца, атрымаўся такі в нейкім сэнсе выбух такі ў мастацтве, што пра іх даведаліся і публіка, даведаліся і прафесіяналы. І, канешне, гэта было вельмі крута, што людзі пачалі прыходзіць. Што людзі пачалі цікавіцца, што ў гэтага была аўдыторыя, што збіраліся, ну, часта збіраліся нейкія нават поўныя залі людзей, якім цікава кіно. І дакументальнае кіно таксама. Беларускае кіно. Адкуль гэта цікавасць узялася? Jak ty думаешь, это просто jakby wynik waszej pracy, tak? Wynik tego, że u was był dostęp tak samo i do dzierżawnych SMI, jak ja mają jakby tak samo i больше audytorium, czym na przykład niezależne SMI. Ну, я не ведаю, наколькі дзяржаўныя СМІ на гэта паўплывалі. Канешне, фестываль быў дзяржаўны, пра яго там казалі і на дзяржаўным тэлебачанні, і на дзяржаўнай нейкай прэсе. Але мне здаецца, што больш можа на такога, на маладога гледача, на тых, хто хадзіў, можа паўплывала і незалежная прэса, бо гэта, ну, было крута, што таксама былі журналісты, былі крытыкі, якія пісалі, і неяк так адбылося, што такая прамоцыя беларускага кіно яна пайшла, і таксама дакументальнага кіно. І нават нейкія паказы па-за межамі лістапада мы рабілі. Ну і там нейкі, напрыклад, там Тутбай пра гэта пісаў, ну і ты бачыш, што людзі прыйшлі, што гэта цікавіць. Ну і гэта яшчэ, мне здаецца, такі момант, калі людзі, можа, гэта новае пакаленне больш пачало цікавіцца беларускай культурай. Ну гэта так было ў 14 годзе, гэта ўсё пачалося, такая адліга, можна сказаць, была таксама. Так. Гэта такі час быў адлігі, я не магу сказаць, што гэта было масава, але бо больш, канешне, я б сказаў, што гэта быў такі глядач больш, не ведаю, інтэлектуальны, можна сказаць, які цікавіцца там інтэлектуальным кіно, і вось нешта ёсць беларускае, а можа мы сходзім, можа мы паспрабуем гэта паглядзець. І людзі, калі там бачылі нешта тое, што яны, ну, не ведалі, што ўвогуле такое існуе, то ўжо пачыналі цікавіцца гэтым. Jakby гэта ўсё z 14 года пачынало набіраць абароты до 20 года, можна сказаць. Я знайшоў na Euroradio wasze apostolskie interwiu z listopada 2020 года, gdzie ty siedzisz z dyrektorem Igorem Sukmanowym i rozkazywałeś про лістапад, які толькі мае адбыцца, так? І гэта 20 год, якby пік гэтага. Значыць, ваша праца, я думаю, была вельмі важная, так? Dla popularyzacji białoruska i dokumentalna kino. I гэта толькі miała być працягваць, так? No ale што добрае скончылася, так? Ну так, мне цікава таксама было б гэта паглядзець, таму што я памятаю... Ну вы сур'ёзна там рыхтуецеся да фестывалю? Мы былі падрыхтаваныя ўвогуле. Бо фестываль адмянілі тады за вечарам перад днём адкрыцця. Это просто мы атрымалі нейкі такі мэйл, што фестываля не будзе, ён адмяняецца, каранавірус, нібыта. Гэта ўсё якby ў 20 годзе скончыўся, лістапада не было. Праз год у 21 ён паўстаў зноў, але ўжо пад іншым кіраўніцтвам Беларусьфільма, а вы ў канцы з'ехалі з краіны. А чаму так? Ну, я могу... Я пытаю про цябе. Ну, таму што немагчыма было ўжо
неяк так працягваць працаваць, і ніякага будучага ўжо зразумела, што нічога не будзе, і лістапад быў зачынены, і ну не зачынены, але перададзены Беларусьфільму, была ліквідацыя. I odmienili nacjonalny konkurs białoruska kino. Ну так, і гэта пытанне, ну ёсць там нейкія яшчэ асабістыя моманты, чаму я з'ехаў, але калі нават казаць пра нейкае такое прафесійнае жыццё і пра тое, што як развіваць беларускае кіно ў гэтай краіне зараз. Ну не ведаю, як яго паказваць, як яго здымаць нават. No tak, no тут nie tylko ty zjechał, a pracza ciebie zjechało i szmat białoruskich kinośników, tak samo. Jany Żywuć u Polsce, Litwie, u innych krajach, no odbyła się taka emigracja, tak samo białoruskich kinośników. No i tu dwoś pytanie, no co dalej? Для дакументальнага кіно гэта цяжкі момант, нават можа больш цяжкі, чым для ігравога, бо ўсё ж такі ігравое кіно гэта ну, ты займаешся нейкай такой пастаноўкай, так, то можна там здымаць недзе нежна, можна нейкае там балота знайсці і там здымаць нібыта Беларусь. А для дакументалістаў я разумею, што гэта такая ну цяжкая траўма. Таго, што ты просто адарваны ад сваёй краіны, дзе там цябе вось да якой ты вельмі прывязаны, да якой твая творчасць вельмі прывязана. Таму што будзе зараз, ну хтосьці застаецца, мне здаецца, думаю, што нехто там у нейкім такім партызанскім стане там знаходзіцца. Але што будзе далей, ну не ведаю. Ja tu хочу jeszcze сказать про гэты 20 год, гэта вельмі важна, бо у мяне такое ўражанне было, што раней białoruskie dokumentalne kino, no oficjalne, конечно, ale tak samo i niezależne, wielmi redka zwiertała się do tematu, jaki ja wokół ich, do rzeczywistości, jaka ja wokół ich. Temu pytanie do ciebie prosto, jakie temy zakranali białoruskie dokumentalisty u jakby te świetłe czasy nacjonalnego konkursu, tak? Bo ciepierę paśla 20 года, no prosto wielka chwala filmał na temu protestał. No prosto, no tych filmów dokumentalnych znikła wielmi szmat. I one powstały już jeszcze uwierz czas prosto. Ludzie jakby uwierz czas zdymają. Ja думаю, że тому, że amal każda z nich jakby i osobista te protesty, te podzieje zakranuli. Raniej w Białorusi nie było tak samo, tak usio хорошо, usio tak dobra, tak? Jakby nie było takich tematów. Ja redka baczył takie temy prosto. I jak ty думаешь prosto, to będzie długo jeszcze pracować? I czemu to tak powstało prosto, że to 20 года, no prosto одна i też sama tema białoruskich protestów. Jak długo ja napraciągnięca, a kiedy skończyться, tak, to jakie nowe temy dla kinośników, jak ja żywuć na emigracji, to jeszcze ty zakranął prosto, to będzie problema, tak? Добрае пытанне. Я таксама думаў яшчэ до 20-го года, чаму не так шмат палітычных фільмаў паўстае. Нават не палітычных. Не палітычных, але такіх сацыяльных, тое, што как бы кранае жыццё, можа нешта звязанае як бы з жыццём у гэтай дзяржаве, бо гэта было ну, відавочна. Але, канешне, быў гэты кантэкст шоу, але ну, гэта пытанне увогуле да кожнага рэжысёра, чаму так? Мне можа крыху так агульна казаць цяжка, чаму кожны рабіў такі выбар, вось здымаць пра тое, пра што ён здымаў. Гэта творчасць, яна свабодная. Ты здымаеш тое, што цябе цікавіць, хвалюе і так далей. Może яны жылі ў такім камфорце, разумееш, што... А я не думаю, што беларускія рэжысёры жылі ў нейкім такім камфорце, але просто я думаю, што нейкае, можа па сябе нават магу сказаць, што нейкае такое разуменне, што лепш, ну, тут гэты бок не лезьце. Ясна. Што ў гэты бок не лезьце, таму што вось, як бы гэта нават так не прагаворвалася, але гэта было нібыта ў паветры, як бы тое, што ёсць такія тэмы, якія лепш не кранаць, а ёсць вось, як бы тое, пра што ты можаш казаць. Так.
і ты пра гэта кажаш. Ну і канешне, мне здаецца, што творцам увогуле цікава жыццё чалавека. І таму можа нейкія такія сацыяльна-палітычныя Ну, але гэта жыццё таксама, разумееш? Таксама жыццё, бо чалавек існуе ў гэтым. Існуе ў грамадстве, існуе ў дзяржаве. Хочу параўнаць 2010 год, 2020. У 2010 таксама былі прэзідэнцкія выбары. Там były таксама шматтысячныя пратэсты. Таксама там шмат кандыдатаў у прэзідэнты пасадзілі ў турму і так далей, і так далей. І тады, з таго, што я памятаю, powstało paru filmów, mianowicie Bielsat ich zrobił na tę temu. Było paru filmów z takich, скажем, tak samo niezależnych, przybliżnie opozycyjnych supołek, a tak na zwyczajnych, niezależnych twórcach, jak ja tak samo już wtedy byli, to ich zupełnie nie kranuła. A przeszło 10 lat i prosto te same niezależne białoruskie kinośniki, one już robią filmy, czy zrobili filmy про 20 год? Ну, тут цікава, таму што гэтае дзесяцігоддзе, оно нібыта так вось, не так, насамрэч не так шмат фільмаў паўставала, і не тое, што мы там, напрыклад, на лістападзе нешта хацелі б вельмі паказаць, а не маглі просто гэтага зрабіць, а просто нават такіх фільмаў не было, каб такая праблема ўзнікла, што вось, такі просто фільм, але... Я не кажу, каб рабіць літаральна фільм пра пратэсты з хронікай і так далей, ну але просто пра наступствы, напрыклад, менавіта пра кагосьці, хто... Мне здаецца, што можа быць гэта яшчэ такое пытанне, што гэта, вось як я гэта бачу, што гэта вось пакаленне гэтых рэжысёраў, ну гэта нейкая такая змена пакаленняў, і можа быць гэтае старэйшае пакаленне, якое паўстала ў 90-е, хтосьці з іх там працягваў займацца такім кіно, напрыклад, як Юрый Хашчавацкі. Хтосьці як бы ўжо быў такім сталым рэжысёрам, якія працавалі там на Беларусьфільме, былі звязаныя як бы гэтымі абавязкамі, гэта іх як бы, вось у іх ёсць там свае тэмы, тое, што яны могуць рабіць. А новае пакаленне яшчэ чамусьці тады не паўстала, і оно, мне здаецца, што оно з'явілася так вось гучна, голасна, так бліжэй да там 14-й год, там 15-й, і а гэта былі такія, ну, даволі спакойныя гады, што ні ў 15-м годзе не было такіх вялікіх пратэстаў, увогуле, мне здаецца, такіх, ну, зусім там амаль што не было гэтага пратэсту нейкага. Вось, і таму яны засяродзіліся на нейкіх такіх тэмах, якія больш там звязаныя з нейкім звычайным жыццём і не так ішлі ў гэты бок грамадска-палітычнага вось гэтага кантэксту. Ну, а, канечне, калі здарыўся 20-й год, ужо гэта стала настолькі, як бы, закранула кожнага, што ніхто уже ўсе сталі рабіць, па сутнасці, як бы, палітычнай. Беларускае дакументальнае кіно, такая першая асацыяцыя ў мяне калісьці была, калі я пачаў цікавіцца, так? Што гэта галоўным чынам кіно, якое адбываецца ў беларускай вёсцы. Мне не хапала заўсёды беларускіх фільмаў гарадскіх, так скажам, якіх падзей адбываюцца тут і цяпер у горадзе, на нейкім раёне, з нейкімі беларускімі гопнікамі. Ну не ведаю проста, ну з бомжамі, з маргіналами. Случай з пацаном толькі дакументальны. Ну, гэта ігравое кіно, конечно, класіка, так. Ведаеш, гэтага мне не хапала. А чаму людзі не шукалі гэта, ведаеш, такія тэмы яны заўсёды могуць зацікавіць проста, так само і шырокую аўдыторыю, калі ты дакранаешся да нейкіх маргіналаў, напрыклад, так. Добрае пытанне, я таксама пра гэта думаў. Неяк так вось склалася наша традыцыя, і можа ўвогуле гэта такая культурная традыцыя ў мастацтве, што вось гэтая тэма вёскі, гэтая тэма нейкага такога
паглыбення у гэтае жыццё, такое, якое нібыта вось спынілася, і што адбываецца там. І конечно, можна сказаць пра людзей, пра рэжысёраў, якія там з'яўляюцца ўжо такімі класікамі, можна сказаць, як Віктар Аслюк. Ty uzgadał, конечно, Wiktora Aśluka, tak? Ну, як адзін з нашых знакамітых рэжысёраў. Ну, і не Kogo ведаю, trzeba wiedzieć z białoruskich klasyków, można сказать. Wiktor Aśluk, trzeba wiedzieć Białorusu, tak? трэба ведаць, так, добра ведаць, скажем так. Ну, гэта Віктар Дашук, які таксама зрабіў такія фільмы, якія важны для які здымаў з Алексіевіч у «Вайны не жаночы твары». Гэта ўвогуле спачатку паўстаў як фільм. Гэта Галіна Адамовіч, гэта Вольга Дашук, Юрий Хашчавацкі. A co takie dokumentalne kino? Bo ja jakby tak думаю, что mało kto do końca rozumie, że to jest dokumentalne kino. I mianowicie u współczesnym czasie, tak? Gdzie usio, że na przykład zachodzi na YouTubie, to już film, tak? Nazywa się filmem. A jak u tym rozebrać prosto? Co takie dokumentalne kino? Ну, гэта добрае пытанне. Проста і нібыта, так? Проста і ў той час вельмі складана. Ну, добра, калі мы пачынаем, ну, увогуле... Што такое? Як разабрацца, як зразумець? Ну, скажем так, калі так па-дурному вельмі проста сказаць, гэта нібыта кіно, якім няма актораў, якім не граюць актораў. Потому што калі граюць, гэта ігравое, калі не, гэта ўжо дакументальна, дзе нібыта ёсць жыццё. Так? Зафіксавана нібыта рэальнае жыццё. А ўжо у гэтым тут ужо процьма ўсяго... Жанраў, фарматаў, відаў. Яно можа быць якое заўгодна, і, конечно, можна шмат спрачацца, што ўвогуле, і разважаць на тут тэму, ці ўвогуле дакументальнае кіно і рэчаіснасць. Але калі паспрабуем зараз так вельмі проста гэта сказаць, і скажам так, вось калі... Конечно, гэта твоё меркаванне, бо кагось іншага можа быць крыху іншае, так? Ну так, гэта все, што я кажу, гэта маё меркаванне. І вельмі простыя, можа, такія асноўныя такія, бо калі людзі думаюць, вось звычайна, калі людзі кажуць пра, ну, думаюць там глядач пра дакументальнае кіно. Гэта нешта сумнае, нейкае штосьці. Не ведаю, гэта нешта, што такое па тэлебачанню ідзе, дзе там вось інтэрв'ю такія, гаваряшчыя гэтыя головы. Окей, скажем, гэта таксама можа быць дакументальнае кіно. Так. Ёсць. Так, і гэта, мне здаецца, што для большасці людзей вось дакументальнае кіно гэта нешта такое, гэта тэлевізійнае кіно, дзе людзі... Або цяпер ютубнае нават, так? Ну, нават, можа, зараз ужо і ютубнае, дзе проста разважаецца пра нейкую так рэальную тэму, дзе людзі распавядаюць пра яе, дзе ёсць нейкі такі закадравы голас і гэтак далей. І гэта для людзей з'яўляецца звычайна дакументальным кіно, і гэта, яно насамрэч як бы так і ёсць, гэта адзін з жанраў дакументальнага кіно, але гэта кіно больш такое журналісцкае. Так, але такое кіно, напрыклад, на нашym kanale, ono najbardziej popularne jest. Takie filmy mają po 100-200 tysięcy przeglądów. Jakie tyczą mianowicie u formacie takim, jak ty każesz, no, skażem telewizyjnym, tak? Ale one najbardziej popularne, ja prosta, ich najbardziej gladzać prosta, ale one tak samo, ja думаю, ważne, ja tam muszę jany rozkazywać, jany włóczać, edukująć tak samo, bo ludzie z tych filmów dowiadują się na przykład про najnowszą historię Białorusi. Jak było w 90-tych latach, na przykład my zrobili dwie serie Gulnia bezprawiu 1, Gulnia bezprawiu 2, no ogólnie кажучи про Łukaszenkę, jaki dochodzi do władzy i tam pierwsze rady władzy. I to tak popularne filmy, Jany na Bielsat mają po 200, tam kanał 200 tysięcy, ale Jany tak samo już zdaje mnie na kanale Bielsat News, tam mają 1 milion przeglądów, rozumiesz? Jany może jeszcze i u innym miejscu na YouTubie. I tam miliony prosto przeglądów. Ja думаю, takie kino tak samo wielmi ważne, потому что Jana prosto edukuje. Szmat ludzi
толькі цяпер, дзякуючы гэтым фільмам, даведваецца пра пачаткі найноўшай беларускай гісторыі 90-х гадоў, так? Таму яны, я думаю, яны важныя, а калі яны яшчэ неяк якасныя зробленыя, калі, напрыклад, інтэрв'ю синхроны з героямі, з экспертам, якія там якби адбываюцца, калі яшчэ яны якасныя зробленыя, ну гэта круто, якби, так? Гэта адное, так? Але бяда з іншымі фільмамі, калі ідзе пра публіку. Ну гэта праўда, бо я магу зразумець чаму, таму што гэтае кіно, яно ўвогуле не вельмі складанае для таго, каб яго успрыняць, каб яго зразумець. Яго нават можна, ведаеш, так уключыць і недзе фонам яно там ідзе, бо там самае галоўнае гэта тэкст, мне здаецца, што гэта інтэрв'ю, гэта закадравы голас аўтара, і ты разумееш дакладна, пра што гэта, да? Пра што гэта, якая аўтарская пазіцыя. Ну ўсё, вось было так і так і так, і гэта больш такая журналісцкая праца. Гэта журналісцкая праца, гэта крыху, не магу сказаць, што гэта не нейкае такое мастацкае кіно, але гэта кіно, якое блізка вельмі да журналістыкі. І гэта, тычыцца так, тэлебачання ці зараз, Ютуба. У кінотэатры не пакажаш. Гэта было б так дзіўна крыху. Я не думаю, што людзі пойдуць у кінотэатр нават, каб такі фільм глядзець. Зразумела, што могуць быць фільмы такія, якія зроблены ў такой стылістыцы, з аўтарам, з нейкімі такімі прысутным, з нейкімі такімі інтэрв'ю з тым, што там адбываецца, што аўтар у кадры, ён як журналіст спрабуе гэта ўсё зразумець. Вось, напрыклад, як знакаміты амерыканскі рэжысёр Майкл Мур, які зрабіў там Фарэнгейт 9.11, які ўвогуле выйграў Канскі фестываль. Гэта быў хіт праката. То бок, гэта, канешне... Ну і мы маем беларускага Мура Хашчавацкага, так? Так. Яго фільмы таксама на фестывалах паказвалі, а на Ютубе яны найбольш папулярныя проста. Звычайны прэзідэнт — гэта культавы фільм ужо, так? Гэта культавы фільм, і нават вось заўсёды, калі праходзяць нейкія такія апытанкі, нават сярод рэжысёраў, я памятаю, якія галоўныя беларускія дакументальныя фільмы, там будзе дакладна Хашчавацкі. Мне здаецца, што гэты фільм, які варта паглядзець тым, хто гэта яшчэ не бачыў, таму што ён дае, гэты фільм 95-96 годзе выйшаў, толькі самы пачатак улады Лукашэнкі, і канешне, гэта ты сёння бачыш, наколькі гэты чалавек разумеў, бачыў, што будзе і куды гэты чалавек ён прывядзе дзяржаву. Але глянь, фармат нібыта тэлевізійны, але таксама вельмі аўтарскі фільм. Так. І гэта дакументальнае кіно. Так. Вельмі моцнае. Вельмі моцнае дакументальнае кіно, і гэта... І тут нават мне здаецца, што гэта цікава, што ўсё роўна як бы ёсць пазіцыя аўтара. Так, некаторыя нават Хашчавацкага называюць прапагандыстам другага боку, так? Зразумела, бо няма такой з'явы, як дакументальнае кіно, гэта праўда. Вось пытанне. Бо некаторыя думаюць, што дакументальнае кіно гэта так, як ёсць. Гэта так ёсць ці не? Растлумач. Гэта не так, таму што такое праўда? Вось жыццё, як яго можна там зняць? Гэта немагчыма. Гэта ўсё роўна. Вось, напрыклад, мы здымаем зараз гэта інтэрв'ю, так? Гэта праўда? Здаецца, гэта праўда, што гэта адбываецца. Возера, балота, нібыта праўдзівае. Але што тут адбываецца? Нейкія два дурня сядзяць, як бы размаўляюць, а вось там нейкае іншае жыццё ўвогуле. Самалётаў шмат. Самалётаў, а што адбываецца? Можа быць, ужо як бы вайна пачалася, як бы трэця сусветная. Гэта магчыма. Не дай Божа, канешне, але гэта пытанне, як бы гэта заўсёды... Хай пралаціць. Хай праляціць. Такі перыяд, такія часы, у якіх мы жывем. Самалёты, верталёты. Мы гэта інтэрв'ю запісваем не ў Беларусі, не ва ўкраіне, толькі ў цэнтры Варшавы. Так. І
І гэта заўсёды пытанне погляду. І нават калі мы возьмем такі аўтарскі фільм, які зняты метадам назірання, Так. усё роўна, там ёсць рэжысура, там ёсць аўтар, Ну, то які мусіць, таму яно тады аўтарскае кіно. І гэта таксама дакументальнае кіно. таксама дакументальны. Але гэта кіно нібыта назірае, але і стварае рэжысёр. Конечно. Такім добрым прыкладам хто ёсць, напрыклад, Андрей Кучіла з сучасных беларускіх дакументалістаў, так? Дакладна. Мне казалі, напрыклад, у школе, што у дакументальным кіно, калі заязджаеш да героя і ведаеш, што, напрыклад, ён кожную нядзелю ходзіць там, напрыклад, у гэтую краму, напрыклад. Але ты заязджаеш да яго у, ну, не ведаю, у аўторак, напрыклад. Бо не маеш таксама якби часу, каб у яго быць тыдзень, так? Каб запісаць, як ён едзе адмыслова ў гэтую краму па нейкі прадукт. То мне сказалі, напрыклад, у школе, што ты можаш яго папрасіць, каб ён у гэты аўторак ці панядзелак паехаў у гэтую краму і зрабіў тое, што рабіць у нядзелю. І гэта будзе окей. І што, ты схлусіў ці не? І пытанне, чи я схлусіў, чи не. Мне казалі, што гэта можна рабіць проста. Бо гэта аднак кіно. І ты ствараеш рэч, якая адбываецца. І гэта робіцца. І амаль што, мне здаецца, усе гэта робяць. Ну, можа, не ўсе, але шмат хто гэта робіць. І гэта пытанне. Ці там ты схлусіў, а калі, напрыклад, я папрашу героя схадзіць не ў гэтую краму, а ў іншую. Гэта ўжо такая хлусня. А калі, напрыклад, ён не збіраўся з гэтым чалавекам сустракацца, а я скажу яму: а вось давай ты сустрэнешся з гэтым чалавекам. А яны сустрэліся, у іх пачалося каханне, у іх, напрыклад, пачалося. То што, гэта ўсё? Гэта ўжо нейкая пастанова, ці гэта дакументальнае кіно? І гэта шмат такіх пытанняў, якія паўстаюць вось, калі мы разважаем пра дакументальнае кіно. А што будзе, калі гераіня закахаецца ў рэжысёры дакументальнае кіно ў часе здымак? Ну, я думаю, і такое бывае, што рэжысёр, ён ёсць і героем. Карацей, шмат усяго ёсць, і ў гэтым сэнсе мне здаецца, што якраз такі, можа, да такіх фільмаў, як у Юрыя Хашчавацкага, нават менш пытанняў, таму што ён не хаваецца. Нібыта я такі аб'ектыўны, нібыта я там вось нейкую такую праўду паказваю з розных бакоў. Не, не, я вам скажу сваё меркаванне. І ён ён з сатырай, з усім гэтым такім са сваім тонам фірмовым ён гэта робіць. І мне здаецца, а тут пытанне, што лічыць прапагандай, ну, ўсё... Не, прапаганда гэта калі ты проста хлусіш, наўмысна хлусіш і ўсё з ног на галаву робіш. Калі ты выказваеш сваю думку і меркаванне, абапіраючыся на фактах, я не лічу гэта прапагандай. Я не лічу гэта. Гэта можа быць нейкае такое ангажаванае кіно, і проста ў кожнага у нас ёсць свае погляды, і мы бачым гэты свет у кантэксце сваіх гэтых поглядаў. Цяпер, напрыклад, калі я наведваю тут у Польшчы фестывалі дакументальнага кіно, ну, ёсць такая тэндэнцыя, што дакументальныя фільмы, яны выглядаюць амаль як ігравыя фільмы. Там бачна, што і вялікія бюджэты і так далей. Такіх беларускіх фільмаў, ну, пакуль, на жаль, мала, а нават чи такія ёсць, я не ведаю. Гэта дакументальнае кіно, таксама у сусветным фармаце вялікая індустрыя. Ну, там бачыце проста спосаб здымак, спосаб рэалізацыі. Ну, гэта як ігравое, што ты проста, калі аглядаеш гэта дакументальнае кіно, ты да канца ўжо, калі не разбіраешся з усім кіно, ты да канца не ведаеш, чи гэта дакументальнае кіно, чи ігравое. І так выглядае. Гэта таксама дакументальнае кіно. Ну, на фестывалах дакументальнае кіно яно паказваецца, так? Ну так, і ўвогуле зараз ёсць такі тэрмін, як постдок. Постдок. То гэта ўжо кіно, якое незразумела, ці яно дакументальнае, ці яно ігравое. Ёсць таксама такі жанр, як мокументары, напрыклад. Што гэта такое? Гэта проста, каб гэтым разабрацца, ну, мы ўжо цяпер бачым, што крыху цяжкавата зразумець такому звычайному гледачу. Ну так, мокументары гэта само гэта слова, якое ідзе ад
ну так, documentary по-англійску, документальны фільм. А мок гэта як такая что-то мок, насмешка нейкая, што і гэта такі фейкавы, скажем так, фейкавы дакументальны фільм. І мокюментарі яно больш яно ўвогуле адносіцца да ігравога кіно, але ігравое кіно, якое нібыта робіць выгляд, што гэта дакументальнае кіно. Ну як там Ведзьма з Блэр і вось цікава, дарэчы, ці нешта такое беларускім кіно паўстала, вось не хапае нам свайго. Апошні хіба, я гэта бачыў у мінулым годзе на фестывалі беларуска кіно Bulba Movie ў Варшаве, Максим Швед нешта зрабіў. Гэта начная змена, здаецца, было. Хаця ён кажа, што гэта док. Гэта сапраўдны док, але калі я гэта глядзеў, гэта мне выглядала крыху менавіта як ігравое. Гэта такія міксы паўсталі. Ну гэта такі мікс, потому што можна здымаць як бы сапраўдныя рэчы, а потым з гэтага пабудаваць нейкую як бы зусім іншую гісторыю, там зрабіць нейкі саспенс, зрабіць нейкі трылер, таму што у дакументальным кіно таксама ёсць жанры, і гэта ўсё ідзе да пазіцыі аўтара, што увогуле што ён хоча зрабіць, як ён хоча нейкую гісторыю распавесці, якое яго стаўленне да гэтага. Ён хоча зрабіць камедыю, дакументальную камедыю, шмат такіх фільмаў ёсць. Царь гары. Напрыклад, Андрэя Кучылы. Можна ў нас паглядзець таксама на канале. Выдатны фільм, які мне вельмі падабаецца. І таксама, і гэта ўсё так вельмі тонка зроблена, што як ты ставіш гэтыя акцэнты, як ты будуеш гэтую рэжысуру, таму што дакументальнае кіно гэта кіно, гэта рэжысура, і ты яго будуеш, як нават будуецца ігравы фільм, просто крыху іншы як бы спосаб, таму што як бы в ігравы фільме там ёсць сцэнар, і все такое, дакументальнае кіно таксама ёсць сцэнар, але ўсё роўна ты ідзеш за жыццём. І потым ужо, калі ты робіш монтаж фільма, там ужо ты можаш як бы гэта крыху выбудаваць. І тут пытанне, і ўсё роўна гэта аўтарская нейкая пазіцыя, аўтарскі нейкі погляд на тую гісторыю, якую ты распавядаеш. Гэта можа быць трылер, гэта можа быць, не ведаю, драма, гэта можа быць такі аўтарскі фільм, які нейкія такія жанры не вельмі ўпісваецца. І, канешне, і гэта шмат такога аўтарскага дакументальнага кіно, яно будавана таксама на назіранні. І вось я хачу вярнуцца крыху вось да хашчавацкага і да публіцыстычнага журналісцкага кіно, і да кіно больш, умоўна, назовем яго фестывальным, якое і калі, і мне здаецца, што адна з такіх галоўных розніц паміж гэтымі жанрамі, гэта тое, што публіцыстычна, як я ўжо казаў, яно пабудавана на тэксце, на такім журналісцкім падыходзе, на інтэрв'ю, а аўтарскае кіно, такое мастацкае, скажем так, больш мастацкае, дакументальнае кіно. Придумаем новую назву. Ну так. І гэта насамрэч як бы так мне здаецца, можна і казаць, што гэта больш, калі там гэта пабудавана на тэксце, на голасе, то у гэтым выпадку, у выпадку мастацкага кіно, гэта больш яно пабудавана на тым, што мы бачым. Як бы на гэты... Ну і кіношная карцінка такая. На карцінке, да. Што адбываецца ў гэтым фільме. І гэта такі вельмі любімы такі прыём, гэта назіранне. І гэта вось тое, калі рэжысёр, і гэта вельмі, мне здаецца, гэта фільмы, яны вельмі цікавыя, калі гэта добрыя фільмы, гэта калі аўтар, ён назірае за жыццём, доўга назірае за героямі, і дзякуючы гэтым фільмам мы можам трапіць у гэты свет, увайсці ў жыццё іншага чалавека. І гэта, напрыклад, тое, што робіць Андрэй Куціла. І яго фільмы ёсць на канале Белсат Дока. У нас цэлая плейліста, амаль усе фільмы ўжо. Вось я вельмі раю паглядзець, напрыклад, фільм «Стрыптыз і вайна». Пра дзеда і ўнука. Здымкі 18-19 год, прайшло ўжо 4-5 гадоў, і ён актуальны робіцца зноў, так? І в огуле ён паказвае дзве Беларусі.
новую, старую нейку, так, ну там просто шмат можна jakby знайсці для siebie асабіста тэмаў. На гэтым таксама палягае дакументальнае кіно, што можа яно паволі часам аглядаецца досць як у Ашлука, напрыклад, вельмі доўгія кадры, у якіх там мала што нібыта адбываецца. Але на чым палягае для мяне важнее, што калі ты зможаш паглядзець такі фільм, ён у твоей галаве часта застаецца і працуе пазней. Так. Яшчэ такая розніца ёсць. Бо ты становішся сааўтарам гэтага фільма, ну у нейкім сэнсе. Таму што табе, гэта, мне здаецца, такі крытэрый добрага фільма, што ён не дае усе адказы на ўсе пытанні, якія. Можаш сам даказаць проста сваё, ты пад сябе. А ты пасля гэтага проста далей жывеш з гэтым фільмам і неяк ён нешта такое ўзрушвае. Гэта крута, і гэта ёсць крута, так? Гэта ёсць мастацтва менавіта, так? У дакументальным кіно. І табе не сказалі, што вось гэта добра, гэта кепска, што вось нейкія, бо ёсць такія пытанні, якія, ну, ў жыцці, якія, ну, незразумела, якія на іх адказы, так? Увогуле пра жыццё, што такое жыццё, якім яго сэнс і так далей, што такое смерць. Вось памятаю таксама фільм Андрэя кароткі быў. Кучівы. Так, мне трэба поціскаў. А ён у нас будзе недоўга. Яшчэ яго на Ютубе няма. Я памятаю проста гэта кароткі фільм. Не трэба тваіх поціскаў. Вось. Я памятаю проста, як гэты фільм мяне ўзрушыў. Гэта таксама вясковая гісторыя старой жанчыны, яе дачкі, якая мае, ну, праблемы са сваім целам, скажем так. І не рухаецца просто, так яна ўвесь час, як бы, ну, і пражыла сваё жыццё, ну, карацей, такая вельмі цяжкая гісторыя, але просто гэта дае табе столькі прастору просто для таго, каб пачуць нейкі чалавечы боль, які боль існуе ў гэтым жыцці. Значыць, такія фільмы варта паглядзець, толькі, ну, цяжка да іх падысці, так? У тым сэнсе, каб пачаць. Але мы вельмі раім усім, хто нас аглядае, паспрабаваць. Бо я думаю, што варта сканцэнтравацца, пашвяціць паўгадзіны, гадзіну часу на больш амбітнае кіно, бо яно потым працуе. І з таго, што якби мы размаўляем, аказваецца, што кожны жанр, кожны від ці фармат дакументальнага кіно, ён патрэбны. Ён кожны якби pełnić swoją funkcję, tak? I słuchaj, na przykład u nas na Bielsat Doc jest tak sama taka playlista telereportaż bez retuszy. Tam idea była taka, jak robić karotki, a na tam 15-20 film reportaży. I tam tak samo jest różne formaty. Na przykład ja uzgadaję taki apośni, no, film, reportaż, to ciężko сказать. Maksyma Szweda, fotografa z Płoszczy Pieramienów. Bo wiesz czemu? Tam zdjęki mastackie, kinoczne, ale prosta pojawiaється герой, який просто розказує, як був в таким публіцистичному фільмі. Це так само некий гібрид просто гэта. І гэта вже просто є, що кожен створює некий свой. І у гэтым, каб разобратися так конкретно, цяпер вельмі, напевно, цяжка. Ну, ведаеш, для мяне, асабіста для мяне няма такога, я не могу сказаць, што вось гэта. Есть просто кино доброе, есть кино дрэннае. О, давай на гэтым закончым гэтую тэму і давай раскажам крыху пра сучасных беларускіх дакументалістаў. Пра Андрэя Куцілу мы ўжо казалі, пра... Куціла гэта ўжо таксама паволі выходзіць у нейкую класіку, можна так сказаць, таму што ён зрабіў шмат фільмаў, лепшых, нормальnych, tak скажу просто, ale jego jest niejaka pobudowana historia i on prosto jak taki naprawdę białoruski dokumentalist. Tak. No, i najbardziej jakby przyznany u świecie, kiedy idzie pra festiwali, naprawdę, tak скажем, tak? I już historia szmat filmów zrobił. Один з першых яго фільмаў Днюка. Вось калі казаць пра вёску, так. Пра ўсё гэта. Вось бачыш, як цікава, як усе, мне здаецца, што ўсім гэта у нейкім нашым такім культурным кодзе. Калі казаць пра вёску, я цяпер вельмі ахвотна паехаў бы на беларускія палешы. Я таксама пра гэта думаю, і гэта нам, ну, магчымасць такая, хоць так віртуальна апынуцца ў гэтым жыцці. І вось фільм Днюка,
І мне здаецца, што шмат хто пачынаў, нават Алексей Полуян, у яго быў такі фільм першы дакументальны край жанчын, Так. які таксама быў у нас на лістападзе. І гэта Алексей Полуян, ты кажаш. Так. Ён дакументаліст. Ён дакументаліст, і таксама ён ігравое кіно здымае, быў фільм «Возера радасці», зараз ён працуе над ігравымі фільмамі. І гэта таксама цікавая тэма вось пра беларускую эміграцыю. Я гэта чуў таксама ад іншых дакументалістаў, якія зараз, з'ехаўшы ў іншыя краіны. Пачакай, Алексей Полуян, ён найбольш вядомы з фільма «Кураж». Так, «Смеласць». Гэта фільм, які, мне здаецца, што шмат хто ведае, вось з кім не размаўляеш. І ты бачыш, як што увогуле беларускае кіно, яно цікавіць людзей. І нават у Варшаве я праводзіў некалькі паказаў гэтага фільма «Кураж», і проста поўныя залі, і людзі прыходзяць. Але там можа, што пра палітычныя падзеі. Пра палітычныя падзеі, але таксама такіх фільмаў шмат, і не кожны так можа ўзрушыць, бо гэта магчымасць кіно. Я лічу, што гэта магчымасць рэфлексіі, гэта магчымасць нешта зразумець і пра краіну, і пра сябе, і ўвогуле пра жыццё, і пра тое, што з намі там здарылася, адбываецца і гэтак далей. І каго яшчэ можна паглядзець? Каго яшчэ можна паглядзець? І што можна паглядзець на «Белсад-док»? Максім Швец. Так, і, канечне, фільм «Чыстае мастацтва». І гэта, калі казаць, вось ёсць фільмы пра вёску, пра якія ты казаў. Гэта гарадскі фільм. А гэта фільм вось вельмі гарадскі, я нават сказаў, такі урбаністычны. Гэта можа найлепшы такі, ці адзін з найлепшых такіх партрэтаў Мінска. Беларускі фільм, які быў у беларускім кінапракаце. Ён быў дакументальны фільм. Так. А былі яшчэ нейкія дакументальныя беларускія фільмы? У пракаце. Так, выходзілі і паспяхова выходзілі. Вось, дарэчы, я памятаю, што такі вялікі інтарэс быў да фільму Анастасіі Мірошнічэнка «Дэбют». Ён быў у пракаце. Ён добра ў пракаце прайшоў. Пра беларускую турму. Пра беларускую турму. Толькі яшчэ перад 20-м годам. Гэта, канешне, пытанне, як гэты фільм аглядаецца сёння. Вось, але калі казаць пра пракаты, хочацца паехаць у гэтую турму з гэтага фільма, так? З таго, што я памятаю. Не тое, што хочацца, але не ведаю, наколькі. Гэта пытанне, мне здаецца, таксама вытворчасці. Але у пракаце ён быў, ён тады прайшоў добра. І на пару міжнародных фестывалах, з таго, што я памятаю, быў. І ўвогуле шмат беларускіх фільмаў, яны трапляюць на міжнародныя фестывалі, і гэта вось у чым ёсць поспех, так? І што ўвогуле, калі мы кажам пра беларускае кіно увогуле, заўсёды гэтая размова, яна прыходзіць да дакументальнага кіно. Так, бо маем пра што размаўляць. Слухай, мы размаўляем ужо доўга. Толькі пра беларускае дакументальнае кіно. А можам размаўляць яшчэ... Мне цікава, чи мы так змаглі б паразмаўляць пра сучаснае беларускае ігравое кіно. Да канца не думаю. Беларускае дакументальнае кіно на добрым, вялікім узроўні. Упершыню такое адбылося, што беларускі дакументальны поўнаметражны фільм трапіў у намінацыю Еўрапейскай кінаакадэміі. Гэта еўрапейскі «Оскар». Гэта другі раз увогуле ў гісторыі беларускі фільм трапіў у намінацыю, але першы быў кароткаметражны Віктара Аслюка. А гэта поўны метр, а мы ведаем, што еўрапейскае дакументальнае кіно, яно просто вельмі моцнага ўзроўня. Пра які фільм ты кажаш? Я кажу пра фільм «Радзіма» Александра Міхалковіча. Так, Ганна Бадзяка, рэжысёры. І гэта, канешне... Александр Міхалковіч, рэжысёр, так? І Ганна Бадзяка. Так, два рэжысёры гэтага фільма. Ён таксама пра яго шмат пішуць у, прынамсі, незалежных беларускіх СМІ. І хіба толькі у беларускіх незалежных, таму што і тэма фільма. І ў міжнародных таксама, бо гэта фільм, які мае вялікі поспех, але справа, па-першае, у тым, што гэта насамрэч проста выбітны фільм, на мой погляд. Гэта такая новая вяршыня беларускага кіно, бо гэта такое глыбокае даследаванне гэтай тэмы гвалту ў беларускім грамадстве.
у фільме Радзіма. Ага. Гэта фільм не толькі пра войска, гэта фільм пра тое, як увогуле як грамадства прапітана гэтым гвалтам самога дзяцінства там і ўсё і ўсё гэта. І гэта тое, чаго мы, напрыклад, вось калі мы размаўлялі пра чаму там фільм не здымалі, што мы былі нейкім такім крыху такімі наіўнымі. Ну я кажу пра кінематаграфістаў так. І нейкія тэмы не ішлі, то гэты фільм ідзе вось у глыбіню. Я про то і кажу, бо яна не стрикта кіно пра пратэсты. І пра войска нават, так, хаця там як бы все вакол гэтага гэтага кіно, войска. мне такого кіно не хапала. І яно выходзіць на нейкі такі метаўзровень, і яно жыве просто потым у цябе, і гэта, мне здаецца, ну, гэта вельмі моцна. Можна сказаць, што гэта іх першы фільм, дэбют, ці не? Ну, про Ганну я не ведаю, мне здаецца, больше журналістыка знімалась, Саша Міхалкович, я ведаю яго толькі «Моя бабуля з Марса». Ну, яго былі кароткія фільмы, і такі фільм, вядома, быў «Моя бабуля з Марса», пра яго бабулю, якая жыве ў Крыму, і таксама фільм меў поспех на фестывалі, быў на лістападзе паказаны не адразу, бо у нас такі быў там у 18-м годзе такі цэнзурны скандал. Было. Таму што там гучалі там такі таксама аўтарскі тэкст пра анексію Крыма і пра ну і там але на наступны год мы змаглі дабіцца таго, каб яго паказаць. Таксама варты дарэчы, можна паглядзець, здаецца, на платформе Водбліск. Так. Таксама можам параіць, таму што ёсць Белсат-Док. Ёсць Водбліск, платформа, дзе можна глядзець беларускія дакументальныя таксама фільмы. Ну, буду шчырым, што параю і Беларусьфільм. Канечне, так. Паздравляем. Але там, там шмат старых фільмаў ёсць, якія можна паглядзець. Класіка. Ну, я памятаю, напрыклад, той самы Дашук у «Вайны ніжночы твар». Сцены ёсць, яшчэ ляжыць, яшчэ не прыбралі, бо яны там часам могуць нешта прыбраць. Ну і паглыбіцца ў гэта ўсё. Таксама ёсць магчымасць. Не магу там, можа, нешта з такога з апошніх гадоў параіць, але калі казаць пра класіку, ну мы не... Трэба ведаць класіку. Ну, слухай, мы не можам казаць, што там Беларусьфільм і студыя Летапіс, яны, канешне, яны зрабілі ролю. Мне здаецца, што у дакументальным кіно чаго не адбылося ў ігравым. Чаму мы можам доўга пра ігравое кіно, пра дакументальнае кіно казаць? Ёсць традыцыя нейкая. Таму што ёсць традыцыя. Ёсць гэтыя майстры там крыху старэйшага пакалення, як так, Аслюк, Дашук, Адамовіч, Хашчывацкі і гэтак далей. І яны, мне здаецца, ну, там, прынамсі, Віктар Аслюк і Ольга Дашук, ну, яны заўсёды так дапамагалі, рабілі нейкія курсы. Я памятаю, так. І была гэтая нейкая сувязь, там, Ждановскі, які вёў курс у Акадэміі мастацтваў, дарэчы. Ждановскі, трэба, прынамсі, паглядзець, ёсць таксама на Ютубе Беларусьфільму фільм пра Курапаты. О, так. Вельмі, як ён называецца? Дарога на Курапаты, так. Так, і гэта таксама фільм, мне здаецца, на Беларусьфільм пастаў. Хіба так? Гэта 90-е гады, і ты проста... Ну, гэта вельмі моцная праца. І была гэта сувязь пакаленняў, па-другое, была нейкая база там, так, добра, Летапіс, але таксама канал Белсат. Гэта проста дзякуючы Белсату, конечно, беларускае дакументальнае кіно, яно сучаснае, быў працяг, і паўстала, і аўтары паўсталі, як Андрэй Куціла, напрыклад. Белсат-Док добры ў тым, што ён змог рабіць менавіта крыху, хаця такое кіно, якога не можна было рабіць проста на Беларусьфільме, ну, таму што нейкіх фільмаў нельга было рабіць. У гэтым таксама моц проста, што была пляцоўка. Я спадзяюся, што яна ёсць і будзе працягваць, што мы будзем яшчэ реалізаваць шмат новых дакументальных фільмаў, але у гэты перыяд з 7-го году па цяперашні паўстала шмат фільмаў проста, якія ніколі не паўсталі бы на студыі Летапіс. Ну так, гэта важная праца.
займацца, і таксама падзяка табе, што ты гэтым займаешся, ведаю, Ну што я ты нядаўна вельмі- займаюся. Ну, а што апошнія гады ты вельмі так гэта прасоўваеш дакументальнае кіно, і гэта для цябе вельмі важна. І яшчэ, калі пра фактары я казаў, Так. гэта факты таго, што проста больш таннае, яно не такое дарагое, як ігравое кіно, і проста адзін чалавек, калі ён там здымае, і ўсё, як Андрэй робіць свае фільмы сам круціла. Так, ну на сусветным узроўні, ну так, калі шчыра кажучы, так? Але калі я вярнуся да нашай размовы пра розныя жанры, лятаюць. Лятаюць. Такі перыяд. Але калі вярнуцца, калі мы размаўлялі, калі мы размаўлялі пра розныя жанры, фарматы, віды дакументальнае кіно, то такое ўражанне, што гэта дакументальнае кіно такое нейкае багатае, так, можна так сказаць. Але ёсць такі нюанс, дакументаліст мусіць быць больш chyba адказны перад іх героям, бо гэта жывы чалавек. Так, і гэта важнае такое этычнае пытанне, якое паўстае. Кішлёўскі адышоў з дакументальнага кіно. І шмат хто, не толькі ён, але былі людзі, якія, ёсць рэжысёры, якія проста ў нейкі момант адыходзяць ад таго, каб здымаць дакументальнае кіно, таму што паўстае гэтае пытанне адказнасці, паўстае гэтае пытанне, што ты не можаш усяго паказаць. І ўвогуле адказнасці і цяперашняга складанага часу, таму што шмат беларускіх кіношнікаў, як мы сказалі, яны ў эміграцыі. А як здымаць беларускае дакументальнае кіно не ў Беларусі? Гэта пытанне. А перайсці на ігравое таксама нелёгка, бо тут, аднак, гэта індустрыя ўжо нейкая, так? Канешне, і гэта дорага, і для гэтага патрэбныя рэсурсы. Але, тут пытанне ў тым, што яшчэ лічыць беларускім кіно. І калі гэта фільм, які зняты беларускім рэжысёрам, але не ў Беларусі, ці ён з'яўляецца беларускім, можа быць і так. Можа быць. Можа быць і так. Напрыклад, вось не так даўно паглядзеў фільм, дарэчы, вашай вытворчасці, які ёсць на канале, называецца «Да апошняга». І рэжысёрка зняла фільм пра палешукоў, якія былі вывезены яшчэ там у савецкія часы даўно. Гэта новы фільм наш. Адзін з апошніх фільмаў. І яны жывуць на захадзе Польшчы, але яны захоўваюць свае традыцыі, захоўваюць сваю гэту паляшуцкасць. Яны захоўваюць свае традыцыі, яны захоўваюць сваю паляшуцкасць, такую беларускасць. І гэта, канешне, мяне фільм вельмі ўразіў, бо гэта такія проста героі, якія адразу ты глядзіш, ты проста любіш, і ты адчуваеш гэтую беларускасць, ты адчуваеш гэтую традыцыю, ты адчуваеш гэтую глыбіню, якая для іх гэта каштоўнасць, хаця яны там ўжо даўно не жылі, ці там нехта ўвогуле там не жыў у Беларусі на Палесе, але яны як нейкую сваю нейкі такі скарб маюць, музей зрабілі. Я думаю, што дзякуючы фільму шмат людзей даведалася, што ў заходняй Польшчы жывуць рэальныя палашукі. Бо ніхто не ведаў, нават ты казаў, што ты не ведаў. Я не ведаў таксама, калі мы толькі не пачалі. А я паглядзеў, мне захацелася туды паехаць. Я думаю, шмат аглядальнікаў і паехаў там яго паглядзець. І глянь, гэты фільм не палітычны зусім. Але, напрыклад, на нашым маленькім яшчэ YouTube-канале Bielsat-Dog такі фільм, які не пра палітыку, не пра гісторыю, не пра Лукашэнку, ён набраў там амаль ужо 15 тысячаў арганічных праглядаў. А гэта адзін з апошніх фільмаў. І калі ідзе пра дакументальнае кіно, і я не хачу каб кожны фільм меў адразу 100 тысячаў праглядаў. Кіно, яно працуе. Да гэта кіно, якое цяпер мае мала гледачаў, можна і вярнуцца праз год, праз 2 гады, праз 4. І прагляды будуць толькі расці. А прагляды не найважнейшыя, аднак. Важнейшая проста якасць, фільм пра што, проста, што фільм па тобе пакідае. І мне, напрыклад, вельмі важна, што калі фільм паглядзіць 1000 чалавек, то калі яго паглядзяць рэальна, гэта 1000 чалавек, гэта вельмі важны глядач таксама. А калі казаць пра сучасных, я хачу вярнуцца яшчэ да Максіма Шведа.
bo już jego tak samo nowy film Hałasy, Мгм. jaki można u nas poglądać tak samo. Z tego, co już. Так, про вольны хор. Wolny chor tak samo jakby odnosić się do podziejów. No szmat filmów про опошнення подій. Już paru filmów про Białorusów, jakie wojują w Ukrainie, u Pałku Kalinowskiego. To tak samo filmy, jakie cieszą się popularnością, bo trzeba сказать, że na Białystok Dog auditoria, co wielmi ważne jest dla mnie, w 80% ja nas z Białorusi. Znaczy filmy na Białystok Dog oglądają Białorusy, jakie żyją w Białorusi. Potem paru procentów to Polska, ja думаю, że to Białorusy na emigracji, jakie żyją просто. I kali kazać про to, co ciekawi białoruska gledacza, no ja każę tylko przynajmniej про nasz kanał Białystok Dog, jego wszystko ciekawi, co tyczy się Białorusi. To dla mnie to wielmi ważne, że to tak jest. Na przykład, kali zrobisz kino pro Ukrainę, kali tam nie ma białoruska motywu, nikt to nie będzie oglądać u nas na kanale, tak? A kali tam Białorus jaki wojuje na przykład, tak? To będą oglądać. I z tego, co ja zobaczył, ludzie potrzebują białoruskich filmów, w sensie, jak ja ich kręcę. To dobra. Ну так. І таму гэта важна, таму беларускае кіно, беларуская культура, беларускае мастацтва гэта важна, бо гэта тычыцца нас, гэта тычыцца беларусаў і ну мае сэнс глядзець, таму каб Tak, tak na zakończenie, jak zachwycić prosto. Ну так, можа яшчэ крыху паразмаўляем пра дакументалістаў, якіх мы не ўзгадалі. Так. І гэтая тэма, што такое беларускае кіно, дзе яно знята, ці яно можа быць, ну вось, напрыклад, я памятаю, быў такі фільм «Саламанка», Руслана Фядотава і Сашы Кулак, беларусаў, якія знялі увогуле... Руслан Фядотаў, Саша Кулак. Так, у Мексіцы увогуле менаніт, гэта такая, скажам так... Супольнасць. Супольнасць, так. Гэта фільм, які зняты ў Мексіцы, у супольнасці менанітаў. І гэта проста, канешне, кіно вельмі крута зробленае. І гэта пытанне, гэта беларускае ці не мексіканскае, ці там якое яно. І ўвогуле як бы свет ён такі адкрыты, ты можаш паўсюль знайсці гэтыя гісторыі, якія могуць цябе кранаць. І гэта так... І, канешне, гэта таксама вельмі таленавітыя аўтары. Ну, калі пра іх казаць, я то яшчэ магу сказаць, гэта аўтары, якія з'ехалі з Беларусі даўно таму на пачатку ў Маскву, там вучыліся, а цяпер жывуць яшчэ ў заходняй Еўропе, з таго, што ведаю, так? Яны беларускія аўтары, але такія вельмі інтэрнацыянальныя, так можна сказаць, так? Ну так. І яны пачыналі разам, зараз працуюць ужо паасобку, і, канешне, фільм няхай праляціць. Пра гэты фільм. Калі яшчэ фільмы, калі мы кажам пра фільмы пра пратэсты, то таксама асобным такім асобнай перлінай, мне здаецца, ёсць фільм «Мара» Сашы Кулак, які гэта на такі крыху іншы ўзровень выводзіць на такі метафарычны, на нейкі казачны. Дакументальны сон. Ну так, і бачыш, таксама такі вось фільм дакументальны, але гэта як нейкая такая, сапраўды, ён працуе з міфам, ён працуе з казкай, і гэта магчымасць, і гэта вельмі добра адлюстравана. Фільм, які вядомы таксама ў свеце шмат міжнародных кінафестывалей. Na żal na naszym kanale jechał nie ma, ale ja думаю, że kali byłoby dobra posta, jego można poglądać? Nie, tak samo nie. Na Wodmus nie ma. Tak samo trochę biada, że nawet filmów, jaki ja użyłem, bo ja rozumiem festiwalną drogę, że to film, jaki ma festiwalny potencjał i on powinien na początku odbyć tę festiwalną drogę, tak? Ale ja na przykład za tym, kali prойдуть gady, paru gadów, żeby ten film można było poglądać u dostępu, mianowicie Białorusam. Ty ж розумієш, яке ще є зараз питання, що тичиться фільму про протести?
Так, трэба пра гэта сказаць. І вось, канешне, ну, галоўная бяспека, Так. галоўна, каб нікога гэтага, ну, але ёсць такая праблема, што некаторыя фільмы хіба у хуткім часе не выйдуць, таму што там ёсць твары людзей, і яны онлайн, ну, аўтары проста не захочуць паставіць. Бо мы ведаем такія прыклады, калі там пасля некаторых фільмаў пачыналі затрымліваць людзей па гэтых кадрах. Я табе скажу, што гэта вялікая праблема таксама ў нас на Biosat-Doc. У нас ёсць, так на хутка нагадваю, 3 фільмы, якія мы зрабілі, але іх не выкладаем ні ў YouTube, не паказваем ні ў эфіры проста, з увагі на бяспеку аўтара або герояў, якія выступаюць у фільме, якія жывуць у Беларусі. Гэта вялікая праблема, што і гэта праблема, ну, дакранулася таксама, на жаль, я ніколі не думаў, да кіно таксама. А што з гэтым рабіць? Гэта праблема, якая тычыцца таксама нашага развіцця, бо мы да канца не тое, што не ведаем, але ну проста не можам рабіць новых фільмаў, ну, перадусім у Беларусі. Ну, гэта, канешне, сумна, тое, што, ну, вось гэтыя ўсе пытанні, тое, што фільмы, яны не ўсе могуць трапіць да гледача, і там застаюцца на фестывалях, і я разумею, што і аўтарам гэта так, ну, бо заўсёды хочацца, каб мага больш людзей паглядзелі фільм. Ну, але вось такая рэчаіснасць. Але важна, што вось пра тое, што мы казалі, што фільм ён ужо ёсць, так, і ну так, можа, трэба часам, каб гэта своечасова выйшла, так, але ўсё роўна, нават там праз 10-20 год, ну, ці як гэта ўсё здарыцца, але гэтыя фільмы існуюць, і потым гэта ўжо, як бы, ну, такі архіў нашага жыцця. І можна спакойна, калі нават пройдзе 10 гадоў, спакойна паміраць. Не паміраць, а глядаць з вялікай зацікаўленнем, так? Ну, на шчасце, кіно, дакументальнае кіно гэта не навіна. І гэта паказвае нават, я цяпер старыя біосатаўскія фільмы закідваю на Biosat-Doc, ну і людзі іх пачынаюць аглядаць. Гэта круто. Ну, гэта файна, і гэта важная справа, і я сам яшчэ далёка не ўсё бачу і буду глядзець яшчэ. Сачу, што у вас там з'яўляецца новага і старага, і гэта проста, ну, такі скарб, і гэта магчымасць нам паглядзець увогуле ў нейкую глыбіню і паглядзець назад. А я лічу, што гэта таксама магчымасць паглядзець у будучыню, таму што, разумеючы, як бы, мінулае, і проста, канешне, мы былі такімі, можа, наіўнымі людзьмі, і можа, мала, ну, я не ведаю, як, не буду пра ўсіх сказаць, але ну, гэта варта для грамадства, для нас, як для беларусаў, гэта варта ведаць, разумець, вывучаць сваю гісторыю, увогуле, сваю культуру, і дакументальнае кіно гэта класная магчымасць гэта рабіць. Таму запрашаем усіх падпісвацца на Biosat-Doc, а таксама на іншыя беларускія пляцоўкі. Іх не шмат, але ёсць. Ну і глядзець беларускі дакумент. Абавязкова. І запрашаем на фестываль Бульба-Муві, які Януш робіць з 10-го года ў Варшаве, для тых, хто жыве ў Варшаве. Гэта класная магчымасць у лістападзе паглядзець і дакументальнае, і ігравое кіно. А калі нас аглядаюць беларускія кіношнікі, то можам ужо цяпер сказаць, што запрашаем дасылаць да нас ужо таксама дакументальныя фільмы на конкурс. А навіна такая, што Мікалай Лаўранюк вяртаецца, можна так сказаць, сімвалічна, бо ў гэтым годзе ён будзе каардынатарам нацыянальнага конкурсу беларускага кіно на фестывалі Бульба-Муві ў Варшаве. Всё, шукайце інфармацыі ў апісанні нашага каналу. Дзякуй вялікі за нашу першую дэбютную размову. Дзякуй табе, Януш, за працу, якую ты робіш, і
Гэта ўсё не дарэмна. Недарэмна. Я таксама думаю, так веру ў гэта і думаю, што мы пераможам. Трымайся. Таксама, дзякуй.